Дзе цяпло ад батарэй? Такім пытаннем ужо не адзін год задаецца жыхарка Барановішча Тацяна Хаванская. З гэтым жа пытаннем яна звярнулася на тэлебачанне, бо іншыя службы чамусьці не могуць дапамагчы жанчыне. У чым праблема, высвятлялі нашы корэспандэнты. Вот я в этой квартире живу более 30 лет. И сколько зим мы тут уже зимуем, уже больше 30 лет, постоянно холод. И холод не то, что приходили, много раз мерили температуру, у меня было 16, а один раз даже в спальне 14 градусов тепла. Тацяна Яўгенаўна пражывае на 9-м паверсе. Нягледзячы на наяўнасць тэхнічнага паверха, у кватэры холадна. У камунальнай службе кажуць, што з ацяпленнем усё нармальна. Збояў і аварыяў па гэтым адрасе няма. Котельная работает в штатном режиме, температурный график работы оборудования соблюдается. И за этот отопительный сезон у нас проблем или вопросов каких-то не было. То есть тепло подается, оборудование работает и проблем каких-то нету. То, что касается самого дома, надо смотреть в самом доме тогда. Тацяна Яўгенаўна згодная, што прычына хутчэй за ўсё лакальная і крыецца яна ў трубах, па якіх цыркулюе гарачая вода. Приходили ко мне, не могли понять и так и не поняли. Походила эта комиссия, походила. Когда она уехала, председатель, на тот момент другой был председатель, на собрании нас собрали, весь дом собрался и сказала, что это проблему нашли во всем стояке. Ничего сделать уже нельзя. Это когда строители строили дом, именно в вашем стояке что-то неправильно сделали. Суседка Тацяны Яўгенаўны жыве 3 паверхамі ніжэй, але і ў яе таксама праблема з цяплом. Я живу на 6-м этаже. У меня постоянно температура зимой 18-19 градусов. Я считаю, что это прохладно. Тацяна Яўгенаўна спрабавала вырашыць праблему ацяплення самастойна. Замяніла вокны, устанавіла чыгунныя радыятары і уцяпліла падлогі. На ўсе праведзеныя работы ў яе маецца адпаведная дазвольная дакументацыя. Аднак, нягледзячы на прынятыя меры, батарэі ў яе кватэры застаюцца ледзь цёплымі. Сітуацыя выклікае пытанне, бо нягледзячы на законнасць праведзеных змяненняў, праблема з ацяпленнем такі не была вырашана. Пры гэтым суседзяў па лесвічнай пляцоўцы ў кватэрах цёпла. 2-й, 3-й, 4-й этаж открывают мне хозяева. На улице минус 12. Я тут как капуста одета. А они в шортиках, дети были у одной. Тацяна Яўгенаўна выявіла, што ў суседзя батарэі перароблены, а на трубах устаноўлены краны, якія перакрываюць падачу вады. Яна звярнулася да старшыні жыллёва-спажывецкага кааператыва, каб разабрацца ў сітуацыі. Татьяна Евгеньевна считает, что соседи по стояку воруют у нее тепло, что неправильно сделаны батареи по всему стояку, во всех квартирах батареи переделаны, к ней тепло не доходит. В марте месяце мы создали комиссию по дому, и в том числе она вошла тоже в эту комиссию. Мы прошлись по стояку именно этих квартир с 1 по 32. И действительно были выявлены некоторые замены. 12 красавіка 2022 года прадстаўнікі жыллёва-спажывецкага кааператыва правялі абследаванне жылых памяшканняў. Падчас праверкі было выяўлена несанкцыянаваная перабудова сістэм ацяплення ў 2 кватэрах. Яшчэ одну кватэру паглядзець не ўдалося, бо ўласнікі адсутнічалі. На дадзены момант толькі одна кватэра легалізавала самавольна змененую сістэму ацяплення. В связи с этим председателю жилищного потребительского кооператива были направлены требования о необходимости соблюдения правил пользования жилыми помещениями, содержания жилых и вспомогательных помещений, а также даны разъяснения собственникам квартир о порядке узаконивания самовольного переустройства либо приведения системы отопления в соответствии с проектной документацией дома. Учитывая то, что проблема Татьяны Евгеньевны не разрешилась, под личным контролем в ближайшее время проверим устранение выявленных ранее нарушений и в случае их отсутствия будем искать иные причины. Тацяна Яўгенаўна звярталася ў гарадскія службы і да юрыстаў, але воз і цяпер там. Што вырашыць праблему можна, яна не сумняваецца, бо час ад часу батарэі становяцца гарачымі. Такі цуд адбыўся і перад прыездам здымачнай групы. У 2 пакоях раптам стала так цёпла, што прыйшлося нават адчыняць вокны. Суседзі казалі, што напярэдадні да іх прыходзілі прадстаўнікі цепласетак. Тацяна Яўгенаўна спадзяецца, што на гэты раз яе пытаннем разбяруцца і агульнымі намаганнямі змогуць знайсці прычыну, з-за якой яна мерзне на працягу многіх гадоў.